Кадзілак. Неяк кракадзіляняты запыталі ў свайго таты: Што такое кадзілак? Гэта нейкі наш сваяк? бо завецца не кадзіл, ён таксама кракадзіл? Тата кажа: чым тлумачыць, лепей нам яго пабачыць. І пайшлі ў аўтасалон, што трымаў знаёмы слон. Там у цэнтры кадзілак. Зіхаціць на крылах лак. Сонца грае на капоце, фары, бампер, проста ах! Ды загрузне ў балоце, не праедзе па карчах. 3 гадзіны кракадзілы ля машыны той хадзілі і раздумалі купляць, на пракат рашылі ўзяць. Чамаданы загрузілі і да мора пакацілі, бо на роўненькай шашы кадзілак – кароль машын.